Гэта Каркасон. На першы погляд, узорны сярэднявечны горад. Але тое, што вы бачыце, гэта перш за ўсё мара людзей 19 стагоддзя пра тое, як яны ўяўлялі сярэднявечча. Каркасон у сваім сённяшнім выглядзе гэта класічная праява медыявелізма. Медыявелізму мы называем тое, як людзі, якія жылі ўжо пасля сярэднявечнай эпохі, стваралі ідэю таго, што такое сярэднявечча. То бок фактычна гэта уяўны свет сярэднявечны, які людзі стваралі ўжо пасля таго, як гэта эпоха прайшла. Архітэктар Віоле Ледзюк, які рэстаўраваў Каркасон у 19 стагоддзі, ён не імкнуўся абсалютна дакладна перадаць тое, як сапраўды выглядаў сярэднявечны Каркасон. Ён імкнуўся стварыць з Каркасона ідэальны сярэднявечны горад, як ён яго ўяўляў. Усё, што тым ці іншым чынам уплывае на тое, як вы ўяўляеце сярэднявечча, гэта медыявелізм. Адзін з найбольш уплывовых прадуктаў медыявелізма сучасны гэта, напрыклад, гульня тронаў. І вельмі часта медыявелізм нашмат больш кажа пра тое грамадства, якое стварае гэтае ўяўленне пра сярэднявечча, чым пра само сярэднявечча. Гульня тронаў калісьці прэтэндавала на гістарычную дакладнасць? Не, але яна прэтэндавала на рэалізм. Але тое, што ў гульню тронаў дадалі бруд, дадалі дужа шмат гвалту, яно не робіць гульню тронаў больш блізкай да сапраўднага сярэднявечча, чым, напрыклад, Айвенга Вальтера Скотта ці, прабачце, нават уладара пярсцёнкаў, які таксама праява медыявелізма. Часам гэты медыявелізм больш адпавядае рэчаіснасці, часам менш. Нават мае відэа гэта у свайго кшталту медыявелізм. Я, калі вы ўспрымаеце мяне сур'ёзна, таксама пэўным чынам уплываю на тое, як вы ўспрымаеце сярэднявечча. І медыявелізм таксама знаходзіць сваё адлюстраванне ў палітычных поглядах людзей. Напрыклад, зараз некаторыя палітычныя групы вельмі любяць крыжакоў, бо увогуле так крыжакі, калі захапілі Іерусалім і стварылі сваё каралевства, яны былі дастаткова талерантнымі ў дачыненні да мясцовых мусульманаў, што проста адваротнае таму, што хочуць сказаць людзі, якія зараз ставяць сябе на аватарку крыжакоў. Таму што гэтыя людзі жылі абсалютна ў іншым свеце, з іншым успрыняццём, але іхні вобраз бяруць у наш час і прымяняюць да іх гэтыя сучасныя катэгорыі. Гэта таксама праява такога дужа дрэннага медыявелізма. Медыявелізм гэта асобны ўжо напрамак даследаванняў. Я у каментарах дашлю некалькі дужа цікавых відэа на гэтую тэматыку. Раю паглядзець.